Святочная сукенка, яркі макіяж і прычоска, з усмешкай на твары Наталя Чарнагаловая едзе на самакаце на адкрыццё сваёй персанальнай выставы. У выставачнай зале на Савецкай мастачка прэзентуе не толькі свой светапогляд, але і прыгажосць беларускай жанчыны, якой і з'яўляецца сама, без сораму прызнаецца гаспадарка выставы. Я показываю тем, кому посчастливилось зайти в этот зал, какая красивая бывает белорусская женщина, какая талантливая. И хочу доказать, что растут у нас, у Беларуси, могучие в искусстве. На рахунку Наталі Чарнагаловай больш за 1000 палотнаў, а на сваёй выставе «Я з СССР» мастачка прадставіла 130 з іх. У іх добра адсочваецца творчы шлях мастачкі, шмат работ напісаны на малой радзіме. У шэрагу тых, хто імкнуўся, намагаўся нешта выціснуць з сябе, так сказаць, выпадае Наталья Чарнагалова, таму што гэта найярчэйшы і найлепшы і найталенавітейшы прадстаўнік беларускага авангарда. Карціны мастачкі задаюць пэўны настрой, асабістыя дэкаратыўныя эфекты заварожваюць, а гульня і сувязь колераў нібыта ажыўляе палотны. Наведвальнікі выставы пранікліся работамі Наталі і яе падыходам да творчасці. Игра цветов очень такая яркая, такая же, как сама художница. Ну, все мне картины все нравятся. Они такие необычные. Она хороший цветовик. Ее краски яркие, образные, в хорошем таком мажорном, жизнеутверждающем каком-то ключе решены. И на них смотреть всегда приятно, оно создает какое-то радостное, такое приятное ощущение. Пранікнуцца энергіяй і экспрэсіяй работ Наталі Чарнагаловай можна ў выставачнай зале на вуліцы Савецкай у Брэсце. Анастасія Цукун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».